Скажам, святых пацаноў, якія жылі, якія ўжо дасягнулі пэўнай святасці, то значыць пэўнай такой дасканаласці жыцця, да якога нармальны чалавек павінен імкнуцца таксама. Таму вось гэта была такая, скажам, пэўная думка наша. Таму можна паглядзець, што у нашай камандзе пад лічбай 100 ёсць стрэлка, якая паказвае, азначае, што мы яшчэ ў працэсе развіцця, што кожны з нас павінен ад адной падзеі жыцця да другой, ці ў спорце, ці ў жыцці, імкнуцца ў пэўным сэнсе да святасці, каб дасягнуць той ідэальнай святасці. Таму, як бачыце, трэнер нашай каманды ніхто не можа быць, як ксёндз Боска, з'яўляецца нашым духоўным айцом, бацькам нашай кангрэгацыі, а ў гэтых святых пацаноў, вядома, з'яўляецца трэнерам сам Езус Хрыстус, да якога яны імкнуліся. Таму, як бачыце, характарыстыка Бог. І вам пажадаць хочацца, каб вы ў добрым значэнні былі гэтымі багамі тут вось на спартыўнай пляцоўцы, а гэта значыць, адносіліся адзін да аднаго з павагай і ведалі, гэта толькі турнір, жыццё ідзе далей, і трэба яксьці гэтае жыццё майстраваць ад усе разам, ніхто не для аднаго. Таму віншую усім вам добрай гульні, і няхай спадарожнічае нам у гэтым сам вось менавіта Езус Хрыстус, апецы якога мы аддадзём нашу ігру. І запрашаю, хто моліцца, памаліцца малітва «Ойча наш». У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Святы Ян Боска, Маліся за нас. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Добрай гульні. Яшчэ зараз хвіліначку увагі, мы зараз павесім апошні пазл. Павесім, і хвілінку вашага часу займу. Давайце станем усе каманды, заўзятары тут вось пад гэтымі лагатыпамі. Пасля ігры? Ну, тады не разбегайцеся, калі ласка. Памятайце мою просьбу, праявіце павагу. І пасля ігры зробім тут такі прыгожы фотаздымак, каб усе бачылі, хто ёсць, хто адбегаў. А зараз поспехаў, хлопцы, давайце. Не фоткается? Ничего не видно, значит, батарея отошла, скорее всего. Нет, я все показываю, даже не фоткаю. А где вот экран не открывается? Выключить экран. Почему экран? А, вот. Где? Давайте лучше так. Не фотографируй, просто. Этот, если я сразу с собой буду Тулая закидывать, с моей команды пацана. На воскресенье? Да. Да, хорошо. Все, я сразу +2 бросаю. Хорошо. А ты с фотоаппаратом? Я забыл. Я Какой? Я даже подумал, что мне смысла нет. Блин. Слушайте, так а что это? Что нам надо? Надо аппарат обязательно, слушайте. Я, может, попрошу. А Катя уехала? Нет. Сейчас, подожди. Можете кто взять пока? Владик, возьми. Я транслировал в прошлый раз. Я потом приду. Перед мячом сразу. Перед. Даша! Даш! Позови Влада где? Какой счет? А? Счет какой? 0-0. Так, фінал ХДБ 8. У фінале змагаецца каманда «Земляки», пераможцы КДБ 6 і каманда «Мірыэль», якія ў мінулым годзе занялі другое месца. Лік пакуль нічый 0. «Земляки» гуляюць у чырвоным, а «Мірыэль» у белым. Ужо сёння адбылася гульня за трэцяе месца, у якой сустракаліся каманды «Ляпіс» і каманда «Салезіяне». У вельмі напружанай барацьбе «Ляпіс» атрымаў перамогу з лікам 3-2 і заваяваў трэцяе месца, заваяваў бронзавыя медалі. Вось. І зараз мы назіраем за ўжо апошнім матчам на КДБ 8. Мы бачым, вельмі напружаная барацьба, хлопцы змагаюцца, усе жадаюць перамагчы, заняць першае месца. Ніхто не жадае саступаць. І Рома Гапцар борацца за мяч. Амаль атрымалася, і небяспечны выхад землякоў. Крыху недакладны пас атрымаўся у Бенконскага Артёма. Рома Гапцар, трапны пас, але занадта моцны на Пупіна Віталя. І Рома уводзіць мяч у гульню. Аут на карысць Мірыэля. Яўген Шабанаў аддае пас на Пупіна. І памылка! Яўген Бурко ратуе сваю каманду ад голу, ад немінуючага голу. І вось такі момант. Удар ад варот, Яўген Шабанаў. Пупін Віталь перабрасвае, але не ўдалося дасягнуць яму да мяча. Далей землякі з мячом. Перапасоўка. І удар здалёк. Блакуецца гэты удар. Яшчэ адзін удар. Яўген Бурко на месцы. Вельмі цікавая напружаная барацьба. Аут на карысць землякоў. Мог адбыцца небяспечны перахоп, але не. І недакладны удар па воротах. Удар вышэй, значна вышэй ляціць мяч. Гэта КДБ 8, рэальныя пацаны, рэальная святасць. Быў штрафны удар, быў толчок у спіну Рамана Гапцара. Не дазволілі яму землякі з парушэннем правілаў прыняць мяч. І з цэнтра поля будуць выконваць стандарт гульцы Мірыэля. Раман Гапцар збіраецца выконваць гэты стандарт. Ці праб'е, ці аддасць пас, цікава. Паглядзім. Б'е, Рома б'е, але недакладна блакуе сценка гэты яго удар. І добры пас на Пупіна Віталя, вы паглядзіце! І ратуе сваю каманду Дмітрыя Мілішка, але, здаецца, мяч ляцеў вышэй, вышэй варот ляцеў мяч. Зноў дакладна ўводзіць Рома мяч у гульню. Добры пас. Пупін Віталь цапляецца за мяч. Мірэль з мячом. Удар па воротах, небяспечна было. І будзе кутавы удар на карысць Мірэля. Памылку перадае. Добры гол! Добры гол! Нельга так памыляцца. Землякі выходзяць наперад у фінале. Кантоўскі Арцём забівае гэты гол. 1-0, землякі наперадзе. І зноў памылка. Нельга так памыляцца на сваёй палове поля. Чуеце, як гучна заўзятары землякоў падтрымліваюць сваю каманду. Заклікаюць усіх ісці наперад. І добры момант, але Пупін Віталь не трапляе ў вароты. Кутавы удар. Парушаюць зноў правілы землякі. У цэнтры пляцоўцы. 1-0, землякі наперадзе. І добра трапляе па воротах Яўген Козак, але ратуе сваю каманду Дмітрый Мелішка. Лік застаўся нязменным, 1-0, яшчэ адзін удар. Яшчэ кутавы удар. Яўген Козак як добра прайшоў, але землякі былі пільнымі і не далі яму прайсці далей, нанесці удар. А развярнуўся зусім няблага Жэня. Вы паглядзіце, прэсінгуюць землякоў гульцы Мірэля, але вось добры контрвыпад, і каб не Яўген Бурко, лік бы стаў ужо 2-0 на карысць землякоў. Вельмі цікавая, напружаная гульня. Не далі Яўгену Шабанаву развярнуцца. І губляюць мяч гульцы Мірэля. Землякі будуць уводзіць яго ў гульню. І добры удар ад брамніка. Ад брамніка землякоў, але мяч быў заблакаваны. І добры ўвод у гульню Яўгена Бурко. Але не здолелі яго партнёры па камандзе зацапіцца за гэты мяч. І зноў ён вяртаецца да брамніка Мірэля. Памылка на гэты раз. І як добра Яўген Козак, якую ён перадачу трапную аддаў. І будзе кутавы удар. Лік 1-0 на карысць землякоў. Цікавая сітуацыя была. Правілы парушылі гульцы Мірыэля, але жоўтую картку атрымаў гулец землякоў. Вельмі бурна рэагаваў ён на гэтае парушэнне. І які момант быў толькі што ў землякоў, каб павялічыць адрыў у ліку. Але толькі кутавы удар. 1-0. Землякі наперадзе. І Дмітрый Мілішка прабіваў па варотах, заблакаваў Роман Габцар гэты удар. А на карысць каманды Мірыэль. Спрачаюцца гульцы паміж сабою, з суддзёй. І на гэтым першы тайм скончыўся. 1-0, наперадзе землякі. Паглядзім, як будуць разгортвацца падзеі ў тайме другім. Зараз паглядзіце, калі ласка, на нашу сцену. Тут усё ўжо адчынена. Усе гульцы, усе трэнеры. Вось такія расстаноўкі ў нас. Калі ласка, заўзятары махаюць. Як вам фінал? Огонь. Темп хороший. Огонь, хороший темп пока. Только еда закончилась. Ничего, мне Металлург сказал, сегодня нет. Артём, як табе фінал? Не хочу. Артёму фінал не падабаецца. А чаму ты тут сядзіш, Артём? Котик ничего не мешает. А, давай, золотую медаль! Бачыце, зусім юныя гледачы таксама прыйшлі пазаўзець за сваю каманду. Чуть-чуть не дожил фотоаппарат. А что это? Ну, не запал. И хотел же фотоаппарат я брать сегодня. Просто забыл его положить в рюкзак, выбегал. Тоже правда. И причем я приехал, я был уверен, что у меня с собой. Я достаю из рюкзака, думаю, где фотик, где? Тут это в конце, ну на телефон сфоткаем, потому что движения не будет. На какой-нибудь iPhone пойдет. А Саша там не делает фото? Нет, это Мира фоткает в основном. Вы поехали уже? Нет, говорю, приехали. А. Ладно, давай биться просто. Кто разводил вначале? Ромина? Меня не было А, ничего. Матвей, ты туда не ходи. Матвей, у тебя 44 зрителя. Любит тебя смотреть, спокойно. Матвей, ты туда не ходи, а то мяч в башка попадет, совсем плакать будешь. А зачем он себе на нос нажимает? Вызывает помощь для нас. Матвей, ты вот так себе нажимаешь на нос? Зусім хутка распачнецца другі тайм. Гэтай гульні, землякі наперадзе. 1-0, але каманда імкнецца перамагчы, зразумела. Мірыэль таксама жадаў бы перамагчы. Але пакуль што бліжэй да гэтага гульцы землякоў. Дай папе. Усё, суддзя даў свісток. Зараз распачнецца другі тайм фінала КДБ-8 паміж Землякамі і Мірыэлем. З цэнтра поля будуць разводзіць гульцы Мірыэля, мне здаецца. Так, яны. І распачынаецца другі тайм. Адразу Віталь Бухін захацеў прабіць па варотах. Не атрымалася, і вельмі недакладны удар высокі ад Бобка Алексея. 1-0, 1-0. І якая добрая камбінацыя магла атрымацца у Мірыэля, але не дагнаў Сацевіч Станіслаў гэты пас. І мяч у Яўгена Бурко, ён яго хутка ўводзіць у гульню. Ледзь не памыліліся каля сваёй брамы гульцы Землякоў. І добры пас мог прайсці ад Купіна Віталя, але не перахоп. І фол паліў Віталь Купін. Ён кажа, што гуляў у мяч. Ну, вядома, хто прызнаецца, што фаліў. Землякі наперадзе 1-0. Па-ранейшаму. Гол на рахунку Арцёма Бянкоўскага. Арцём забівае ўжо другую гульню запар у паўфінале. Калі хто не ведае, ён забіў вельмі, вельмі шыкоўны гол. Ударам праз сябе. Гэта было вельмі прыгожа. І сёння таксама ён адзначыўся узяццем варот, дакладным стрэлам. Аут на карысць Землякоў. А памылка ад Дзмітрыя Былішка. І жоўтая картка. Ужо другая жоўтая картка гульца Землякоў. Раней, бадай, за увесь турнір на ўсе каманды дзве жоўтыя карткі, а тут у фінале адразу дзве у адной каманды. І гэта можа сведчыць толькі аб тым, што вельмі, вельмі напружаная сёння барацьба і у ход ідуць усе сродкі. Усе жадаюць перамагчы, цураецца нават парушэннямі правілаў. Гэта футбол, так, калі будзеш даваць слабіну, не пераможаш. І якім чынам Мірыэль выканае гэты удар? Добры момант, але па цэнтру варот прайшоўся удар Віталя Пупіна. Змагаецца ён за мяч. Дзмітрый Мылішка выратаваў сваю каманду, а удар быў вельмі добры, моцны, але па цэнтру. Каб крыху ў бок, лік бы мог стаць ужо 1-1. І было б назіраць яшчэ цікавей за тым, што адбываецца на поле. Але ўсё адно градус матча вельмі вялікі. І Яўген Бурко уводзіць мяч у гульню. Он не хочет помочь. І які момант! Папярэчына выратавала Мірыэль ад голу. Мяч ударыўся ў яе і выскачыў абратна ў поле. Не было там гола. Не трапіў мяч у далёкую штангу, аб чым сігналізавалі гульцы Землякоў. Не было гола. Я тут стаяў зусім блізка і бачыў гэта. Але момант быў вельмі шыкоўны. Лік мог спакойна станавіцца 2-0. Супакойвае страсці суддзя. Вельмі яны накаліліся на пляцоўцы. Хлопцы б'юцца, Землякі усміхаюцца. Атрымліваюць асалоду ад гульні. Яны перамагаюць. Нягледзячы на тое, што сапернік гуляе добра таксама, але ў іх пакуль што ўсё атрымліваецца. Яўген Бурко не памыляецца. Глядзіце, як добра рухаецца Пупін Віталій. Ён, безумоўна, лідар сваёй каманды. Колькі ў яго сілаў, ён не мяняецца. Ён бегае па два таймы з такой хуткасцю, шмат абходак робіць. Вельмі карысны ігрок для сваёй каманды. І памыляецца Яўген Шабанаў, але не скарысталіся гэтай памылкай гульцы землякоў. Нават цяжка сказаць. Крыху менш за палову другога тайма прайшло, цяжка сказаць, колькі дакладна, бо я так сачу за гульнёй, што нават час ляціць незаметна. І памылка, але Яўген Шабанаў падстрахаваў сваю каманду. Павінны яму быць удзячныя хлопцы. Было б вельмі небяспечна, каб ён не паспеў выбіць гэты мяч. Яшчэ адзін кутавы удар на карысць землякоў. І Бенковскі Арцём! Бенковскі Арцём! Што ён робіць? Другі гол! У гэтым матчы дубль Бенковскага Арцёма з лёту. Таксама вельмі-вельмі прыгожа паклаў ён мяч у сетку. Вядзе сваю каманду да залатых медалёў Арцём. Вельмі важныя галы ў двух апошніх матчах ён забівае. 2-0, землякі наперадзе, і гэта ўжо громкія словы аб тым, што яны могуць у выніку усяго турніру застацца лепшай камандай. А Мірэлю зараз трэба забіць бы адзін. І добры пас ад Рамана Кабцара пяткай. Вы паглядзіце, сёння Рома гуляе вельмі натхнёна. Вельмі добра. І добры момант быў у землякоў, каб зрабіць лік яшчэ больш буйным, 3-0, але не атрымалася. Ці атрымаецца ў Мірэля забіць хаця б адзін? Не дабяжаў, не дабег Рома да гэтай перадачы. Спяшаецца, спяшаецца Мірэль. Спадзяюцца яны яшчэ пераламіць ход сустрэчы на сваю карысць. Можа, і атрымаецца, паглядзім. Это может быть, воскресенье, не? С Боско. Да. Сейчас ничего нет. Зараз нічого, зараз тільки фотку зробимо. І все. Рома сегодня хорошо играет. Гол! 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 Интрига возвращается! Вяртаецца, прабачце, я уже по-русски, по-трасяцы, так дакладней сказаць, загаварыў, але гэта было прыгожа. Гол і 2-1. І 2-1 на карысць землякоў, але гэта ўжо больш цікава. Мірэлю можна забіць яшчэ раз. І будзе нічыя. Цікавы фінал сёння. Мірэль не здаецца. І толькі-толькі не прапускаць зараз Мірэлю, бо інтрыга будзе паміраць, калі лік стане 3-1. Яўген Бурко справіўся за сваёй задачай, адбіў гэты мяч. Змагаецца, змагаецца, цяжка гульца Мірэля. Землякі гуляюць больш зладжана, у іх больш сілаў, але ў Пупіна Віталя добры момант, каб забіць. Адбіліся землякі. І які пас? Здаецца, была опасная гульня і парушэнне правілаў. І хто іх парушыў, мне цяжка сказаць, парушыў іх Рома Габцар, гулец Мірэля. Але да гэтага, здаецца, была небяспечная гульня. Но суддзя не зафіксаваў гэта. Магчыма, яму лепш... Ён лепш ведае правілы, чым я, таму не буду спрачацца. 2-1, 2-1, яшчэ ёсць крыху часу. Мне здаецца, хвілін 5 у Мірыэля, каб забіць яшчэ, але толькі што яны маглі прапусціць. І не атрымалася ў Ромы прыпыніць гэты мяч і аддаць добры пас. А была б вельмі добрая атака. Дзерман Владимир з мячом перадае перадачу, кутавы на карысць землякоў. У штангу з гэтага кутавого трапляюць гульцы землякоў. Аут на карысць Мірыэля. Удар! Цягне гэты удар Дмітрыя Мілішка. Прыгожы момант. Ратуе сваю каманду ад нічыей. Шчыра кажучы, хацелася б, каб Мірыэль забіў, каб мы яшчэ і быў дадатковы час, каб мы яшчэ даўжэй атрымлівалі асалоду ад гэтай гульні, бо сапраўды гэта вельмі дастожы фінал і пільна і трапна гуляе у абароне Артём Бенковскі. Сёння ён лепшы ў складзе сваёй каманды. Два галы ён уже забіў. Прыгожы фінт ад Яўгена Шабанова, але падстрахавалі абарону. І памылка. Выпраўляецца Яўген. Віталь Пупін, удар міма! Усё бліжэй да голу падкрадаецца гульцы Мірыэля. Ці атрымаецца ў іх урэшце рэшт забіць гэты гол? Гэты такі патрэбны гол. Добра, адчайна змагаецца Віталь Пупін. І так праспалі гэтую перадачу гульцы. І Яўген Бурко парушае правила Віталь Пупін. Толчок у спину. Небяспечны штрафны на карысць землякоў. Акрамя таго, што гэты штрафны небяспечны, ён яшчэ крадзе шмат драгацэннага часу, шмат каштоўнага часу гульцоў Мірыэля, бо ім трэба ісці наперад. Аут на карысць землякоў. Пупін Віталь з мячом. Удар па воротах, блокуецца гэты удар. Ці хопіць сілы, магчымасцяў. Спяшаецца Яўген Бурко ўвесці мяч у гульню. Адварот. Адварот будуць уводзіць землякі. Дмітрый Мілішка робіць гэта. Памылка ў перадачы ад Дзермана Владимира. Удар па воротах ад Яўгена Шабана. Міма. Недакладна. Вялікая напружанасць у гэтай гульні, і аут будзе на карысць землякоў. Зараз і мне тут стаяць небяспечна, бо можа прыляцець мячом. Сёння ўжо фатографа нашага пашкодзілі. Могуць таксама пашкодзіць і каментатара, так скажем. І удар па воротах. Не пакідае мяч межы пляцоўкі. Удар яшчэ значна вышэй. Колькі засталося, мяне гэта вельмі цікавіць. Добры пас, яшчэ пас. Але там ужо не было нікога. Яўген Бурко уводзіць мяч у гульню. Робіць гэта не найлепшым чынам. І мяч пакідае межы пляцоўкі. Як змагаецца! І які момант! Як прыгожа! Дмітрый Мілішка зафіксаваў гэты мяч, выратаваў сваю каманду. Як змагаецца Віталь Пупін, паглядзіце, за гэта прыемна назіраць. Такая самаадданасць. І добры, яшчэ адзін добры удар у выкананні Мірыэля. І такі хітры удар Яўген Козак наносіў, але не здолеў ён перахітрыць Дмітрыя Мілішка. Спакойна той забраў мяч у рукі. І якая камбінацыя прыгожа атрымалася у землякоў. І шкада, не атрымалася ў іх забіць, бо камбінацыя была вельмі прыгожая. Дастойная таго, каб завяршыцца голам. І памылка! Могуць завяршаць гульню землякі, але не. Віталь Пупін паспеў. Паўсюль паспявае Віталь. Зноў аут на карысць землякоў. І будзе кутавы удар. І зноў аут на карысць землякоў і ўжо на іхняй палове поля. І як толькі мяч выйшаў ад землякоў за межы пляцоўкі, Мірыэль бярэ тайм-аут. Трэба хлопцам знайсці стратэгію, знайсці тыя ключы ад замка на брамах землякоў, каб забіць гэты такі важны мяч. Да якой тактыкі звернуцца зараз гульцы Мірыэля? Ці заменяць яны брамніка свайго на палявога гульца? Ці не? Паглядзім. Паглядзім, што яны абмеркавалі, паглядзім, як завяршыцца гэтая гульня. Пакуль лік 2-1, з мінімальнай перавагай перамагаюць землякі. Кутавы удар. І Дмитрий Мелішко з м'ячом уводить м'яч у гульню. І які такі бог заляцець гол, так подкруціўся мяч, не чакаў гэтага Дмитрия Мелішка. І вылецеў ён так па-за межы поля. Добра, што не ў браму. Было б шкада прапусціць такі недарэчны гол. Ледзь-ледзь не закруціў Яўген Бурко мяч у девятку. Лік 2-1 на карысць землякоў. Мінімальная перавага. Засталося зусім крыху часу. Літаральна некалькі хвілін. Мірыэль імкнецца, ідзе наперад. Адварот. Адварот уводзіць Мірыэль. Зараз ці атрымаецца у Мірыэля забіць гэты яшчэ адзін гол. І кутавы удар. Видишь, него толкай. Час зараз працуе на землякоў. Замянілі Женю Бурко на палявога гульца. І гульня скончылася. Мінімальная перамога землякоў. Гэта было.